ну закроюць палякі мяжу і што Лукашенко спыніць гэтую гібридную агрэсію, ну конечно не спыніць. А я скажу, ну, вось палякі, глядзіце што робяць, ведаеце, зачыніць мяжу цалкам, ну гэта будзе ў інтарэсах Масквы і ў інтарэсах Лукашенко перш. Таму і польскія ўлады і польскі ўрад, ну ён зараз, мне падаецца, ну узважвае свае дзеянні. Таму што, ну, окей. Ну, то бок, галоўная мэта якая? Каб такога больш не адбывалася. А ці то ёсць інструменты, каб гэта зараз спыніць? Я вось шчыра кажу, я лічу, што нават самыя жорсткія меры, і зачыненне мяжы, і транзіт, і там нават нейкія там міжнародна-прававыя падыходы, нават гэта не зусім спыніць гэтую гібридную агрэсію, таму што яна же інспіруецца не Лукашенкам.